Прывітанне, паважанае гаспадарства. Сёння 27 траўня 13 гадзіне 5 хвілін па цэнтральна-еўрапейскім часе. Выбарчая камісія ў выбару каардынацыйную раду трэцяга склікання пачынаем сваё адкрытае пасяджэнне. Прывітаю ўсіх прысутных і прадстаўляю іх. Сёння на пасяджэнні прысутнічаюць чальцы камісіі Андрэй Атаманчук, Алена Філатова, Дмітрый Лазавік, Ярослав Бекіш і я, старшыня камісіі Алена Прыходзька. Таксама на пасяджэнні прысутнічаюць прадстаўнікі каардынацыйнай рады і сакратарыята каардынацыйнай рады, якія аказваюць тэхнічную падтрымку і не прымаюць удзел у абмеркаваннях і не маюць права голаса. Сёння у нас на пасяджэнні разглядаюцца наступныя пытанні. Гэта пытанне першае, зацвярджэнне самого парадку дня. Пытанне другое, інфармаванне грамадскасці наконт зменаў у пастанове аб зацвярджэнні спісаў кандыдатаў выбарчых суб'ектаў, аб хадзе выбарчай кампаніі і тэхнічнага супрацьдзеяння, а таксама абвяшчэнне актуальнай колькасці галасоў на бягучы час. Запыты, якія паступаюць у камісію, абвестка пра парадак правядзення выбараў, тлумачэнне рашэння па спісе кандыдатаў «Наша справа» і тлумачэнне рашэння аб адмене рэгістрацыі выбарчага суб'екта «Закон і правапарадак». Таксама разгляд запыту выбарчага суб'екта блок Прокоп'ева і Егорова аб змяненні парадку кандыдатаў у спіса. Па сутнасці, калегі, у нас сёння на галасаванні будзе адно пытанне, усё астатнія абвесткі і тлумачэнні, таму вось так. Калі ласка, ці згодны вы з парадкам дня, які абвесціла, выказвайцеся і дадавайце, калі што не так. Калі ласка. Так, згоден, заўваг не маю. Згодна, заўваг не маю. Згоден. Согласен, замечание. Тады пераходзім да разгляду першага пытання, і гэта інфармаванне грамадскасці аб зменах, якія адбыліся ў пастанове аб зацвярджэнні спісаў кандыдатаў выбарчых суб'ектаў. Нагадаю, што пасля апошняга нашага пасяджэння і апошнія змены гэта са спісу «Наша справа» выбылі два чальца, Андрэй Жукавец-Лебедзінскі і Віктор Саскевіч, а таксама у выбарах больш не ўдзельнічае спіс «Закон і правапарадак», які быў пазбаўлены рэгістрацыі. Больш ніякіх істотных зменаў у склад спісаў выбарчых суб'ектаў не адбылося. Ці ёсць якія заўвагі па тым, што я абвесціла, калегі? Калі заўвагаў не будзе, то мы можам пераходзіць да разгляду наступнага пытання. Не маю заўваг, адпрацавалі ў працоўным рэжыме. Дзякуй. Заўваг няма. Згоден. Двигаемся дальше. Наступнае пытанне – гэта абвяшчэнне таго, як адбываецца зараз выбарчая кампанія, працэс галасавання, якія ў нас былі тэхнічныя праблемы, нават не праблема, а супрацьдзеянне, і потым я абвешчу актуальную колькасць галасоў. Хочу адзначыць, што ход кампаніі мы ацэньваем як станоўчы, таму што ўсе мы з вами назіраем, і вонкавыя назіральнікі таксама, што менавіта сам працэс галасавання адбываецца вельмі роўна, што з'яўляецца такім вельмі добрым паказнікам таго, што гэта працэс, па-першае, натуральны, па-другое, тэхнічна добра абсталяваны, і пакуль такіх якісьці заўваг ці пікавых сітуацый, калі было там нейкае падзенне альбо там узрост нейкі дзіўны, не было. Станам на сённяшні момант у нас вельмі не шмат
падазроных транзакцыяў, што таксама з'яўляецца станоўчым, поўную справаздачу па колькасці і па сутнасці гэтых падазроных транзакцыяў мы дадзім пасля сканчэння галасавання. Гэта будзе такі вельмі падрабязны рапарт і ад каманды Паўла Лібера і адпаведна ад камісіі. Ну і нагадаю, што па сутнасці адзіным такім сур'ёзным тэхнічным супрацьдзеяннем, з якім мы сутыкнуліся пакуль на бягучы момант, гэта была хакерская атака, DOS-атака на пачатку, як толькі мы запусцілі дадатак, і не дадатак, а платформу для выбараў. Ну і потым на наступны дзень былі звесткі аб тым, што ў Беларусі, у беларусаў унутры Беларусі былі праблемы з доступам да VPN-сервісаў. Станам на зараз у нас няма звестак аб тым, што ёсць нейкія тэхнічныя перашкоды, каб галасаваць, таму усе беларусы па ўсім свеце, уключаючы беларусаў унутры Беларусы, зараз маюць магчымасць, тэхнічную магчымасць прагаласаваць. Гэта, я лічу, вельмі важна адзначыць. Калегі, калі ласка, калі у вас ёсць нейкія заўвагі ці хтосьці хоча выказацца, калі ласка, а я зараз спраўджу бягучы стан, колькі галасоў вось на дадзены момант у нас ёсць. Ну, давайте, пакуль Алена шукае колькасць, я перахаплю ініцыятыву, дапамагу ёй. Дзейсна, мы сутыкаліся з пэўнымі пытаннямі, але нягледзячы на ўсе намаганні нам перашкодзіць правесці гэтыя выбарчыя кампаніі і самі выбары, мы адбілі ўсё тое, што злачынства, якое нас накрыла ў гэтай кампаніі. І я яшчэ раз кажу, мне падаецца, што вельмі якасна правялі перадвыбарчую кампанію і саму выбарчую кампанію. Адпаведна, для нас вельмі важліва зберагаць вось тую празрыстасць і ўсю тую ініцыятыву, якую мы запачаткавалі для вас. Адпаведна, я яшчэ раз зазначу, нягледзячы на ўсе перашкоды, мне падаецца, кампанія, выбарчая кампанія адбылася. Алена, перадаю слова. Дзякую, Алена. Зараз хочу засведчыць, што вось на бягучы момант у нас выдадзена 4378 ID-пашпартоў праз дадатак Беларусь ID, выдадзена 5427 бюлетэняў і прагаласавала 5343 чалавекі. Хочу патлумачыць, у чым розніца, чаму пашпартоў менш, а бюлетэняў больш, каб усе разумелі, што гэта значыць. Гэта значыць, што выдадзеныя пашпарты – гэта тыя ID-пашпарты, якія людзі афармляюць сабе праз дадатак, якія яны могуць захоўваць, а потым карыстацца там іншымі прадуктамі Новай Беларусі. Калі людзі галасуюць праз сайт наўпрост, то адбываецца верыфікацыя і не ствараецца вось гэты ID-пашпарт. Таму вось гэтая розніца паміж колькасцю выдадзеных пашпартоў і выдадзеных бюлетэняў азначае тую колькасць людзей, якія прагаласавалі альбо стварылі бюлетэні не праз дадатак, а праз сайт. І нагадаю, што беларусам унутры Беларусі мы раім галасаваць менавіта так, праз сайт, таму што гэта больш бяспечна, гэта прасцей і гэта хутчэй. Нават гэта вось нават 5348 ужо прагаласаваўшых, то бок людзі працягваюць галасаваць, і ёсць спадзеў, што у канцы вечара, калі мы сёння спынім галасаванне, яўка будзе зусім іншай. Калегі, ці ёсць заўвагі па таму, што я сказала? Не маю заўваг. Няма заўваг. Дзякуй. Няма. Нет замечаний. Тады пераходзім да наступнага пытання. Гэта запыты, якія паступаюць у камісію. Хочу адзначыць, што мы досыць хутка апрацоўваем усе запыты, якія паступаюць да нас на нашу афіцыйную пошту. Іх можна падзяліць на дзве катэгорыі. Першыя – гэта запыты ад людзей, якія маюць там альбо пытанні, альбо нейкія тэхнічныя складанасці
альбо не разумеюць, як прагаласаваць. То бок вось пытанні, якія павязаны менавіта з самім працэсам галасавання. І іншыя запыты – гэта запыты, павязаныя са скаргамі альбо прапановамі, якія людзі прапануюць унесці ў выбарчы працэс. І адна з такіх прапановаў тычылась, мы атрымалі ад выбарчага суб'екта «Хватит бояться» ад Тацяны Мартынавай, якая прапанавала нам працягнуць час галасавання, скарыстацца магчымасцю выкарыстаць тэхнічны коридор і працягнуць час галасавання, ну, прынамсі, на тэрмін той DOS-атакі, якая была на пачатку галасавання, а так можа і далей. Ну, то бок, таму што гэта там павязана з яўкай і з цяжкасцямі, замінамі беларусам унутры Беларусі галасаваць. І гэта не пытанне для галасавання, это я тлумачу для ўсіх людзей, таму што выбарчая камісія абмяркоўвала гэты запыт у працоўным рэжыме, і мы прынялі рашэнне не працягваць выбары, таму што, нагадаю, што скарыстацца тэхнічным карыдорам магчымасць ёсць у выпадку нейкага неадкладнага форс-мажора альбо нейкай звычайнай сітуацыі. На наше меркаванне такіх сітуацый не адбылося. Тое, што была DOS-атака цягам 1,5–2 гадзінаў, і запуск, яна істотна ніяк не паўплывала на магчымасць выбаршчыкаў галасаваць, таму што, па-першае, яна адбывалася ўначы, па-другое, калі была нізкая актыўнасць, па-другое, яна адбывалася на пачатку галасавання, то бок у людзей яшчэ было 3 дня, і зараз дагэтуль застаецца магчымасць прагаласаваць. І па-трэцяе, калі атака скончылася, то мы пабачылі, што на той момант ужо было 80 прагаласаваўшых, то бок 80 чалавек, нягледзячы на тое, што шматмільённая атака адбывалася, пад яе час смаглі прагаласаваць, што з'яўляецца узорам і прыкладам таго, што атака ніяк не паўплывала істотна на магчымасць беларусаў прагаласаваць, будь то беларусы ўнутры Беларусі ці за яе межамі. Што тычыцца VPN-блакавання, на дадзены момант, нагадаю, у нас няма звестак, што VPN блакуецца. Так, былі цяжкасці ў беларусаў у першы дзень галасавання, але потым гэтыя цяжкасці вырашыліся. Калі ласка, калегі, у каго што ёсць дадаць альбо заўважыць, потому што я сказала. Нема чаго дадаць. Няма чаго дадаць. Нема заўваг, нема чаго дадаць. Дзякуй за інфармацыю. Нет замечаний, добавить ничего. Тады я зраблю яшчэ одну абвестку у працяг таго, што я ўжо сказала. Сёння у 23:59, у 0 гадзін па менскім часе, хочу звярнуць на гэта ўвагу, мы будзем спыняць галасаванне, калі за гэты час нічога не адбудзецца, што перашкодзіць нам гэта зрабіць альбо адцягне гэтае рашэнне, то у гэты час галасаванне афіцыйна будзе спынена. Адразу же будуць абвешчаны лічбы, якія мы пабачым, адразу же будуць абвешчаны лічбы, сколькі галасоў было аддадзена за кожны спіс, і адразу же будзе адбывацца размеркаванне мандатаў. Гэта вось такая вельмі важная абвестка. На заўтра на 11 гадзін запланавана прэс-канферэнцыя, на якой мы абвесцім усё, што адбылося для тых, хто можа не будзе сачыць уначы за падзеямі, і адкажам на усе пытанні сродкаў масавай інфармацыі, выбарчых суб'ектаў альбо іншых заахвочых асобаў. І тады, калегі, пераходзім да наступнага пытання. Гэта тлумачэнне рашэнняў па спісе кандыдатаў ад спіса «Наша справа». Як я ўжо сказала, некалькі чалавек са спіса былі вылучаны, і гэта вызвала незадаволенасць лідараў спіса, і
да нас накіроўвалі абскаржвання гэтага. І я хочу абвесціць, што, па-першае, само рашэнне было апублікавана на сайце Каардынацыйнай рады, і таксама апублікаваны адказ на гэтую скаргу з абаснаваннем нашага рашэння і з абаснаваннем усіх нашых дзеянняў. Таму я звяртаю вашу увагу, паважанае гаспадарства, не карыстайцеся інтэрв'ю альбо звесткамі, якія распаўсюджваюць чальцы спіса, што тычыцца неправамоцнасці нашых дзеянняў альбо некампетэнтнасці. А калі ласка, зайдзіце на сайт Каардынацыйнай рады, уважліва прачытайце нашае рашэнне і уважліва прачытайце, калі ласка, адказ на скаргу. І потым рабіце высновы, таму што я вельмі хочу папярэдзіць чальцоў спіса «Наша справа» аб тым, што тыя маніпуляцыі, якія гучаць у інтэрв'ю і спробы назваць рэчы не тым, чым яны з'яўляюцца, прынамсі форс-мажорнымі абставінамі, то я хочу нагадаць, што спіс «Наша справа» не з'яўляецца для выбарчай камісіі прэцэдэнтам, таму што да гэтага у нас быў такі ж самы выпадак са спісам «Воля», калі 3 чалавекі, уключаючы лідара спіса, я акцэнтую на гэта ўвагу, паважанае гаспадарства, уключаючы лідара спіса, былі выключаны са спіса менавіта праз той самы ціск, які адбываецца на чальцоў «Наша справа». Аднолькава той самы ціск. Але ніхто, уключаючы чальцоў «Наша справа», не выказаў ні заўвагаў, ні абурэння, нічога. 3 чальца са спісу «Воля» спакойна выйшлі, і ўсім гэта было нармальна. Калі такая ж самая сітуацыя адбылася са спісам «Наша справа», гэта чамусьці вызвала абурэнне і, будзем называць рэчы сваімі імёнамі, вельмі дзіўныя наезды ў бок выбарчай камісіі і абвінавачванне нас там у некампетэнцыі, альбо там заангажаванасці, альбо яшчэ ў чымсьці. Вось пакуль ад мяне такія тлумачэнні, калі ёсць што дадаць, калегі, выказвайцеся. Не маю заўваг, дзякую за слушны адказ. Усё слушна, падтрымліваю, дзякуй. Нема комментариев. Все понятно, доступно, разъяснено. Спасибо, Елена. Тады пераходзім да пытання тлумачэння рашэння аб адмене рэгістрацыі выбарчага суб'екта «Закон і правапарадак». Нагадаю, што рашэнне, якое прыняла выбарчая камісія па пазбаўленні гэтага спіса рэгістрацыі, таксама размешчана на сайце Каардынацыйнай рады, і адказ на скаргу, таму што гаспадар Александр Азараў дасылаў нам скаргу, размешчаны на сайце Каардынацыйнай рады. Нагадаю, што выбарчая камісія, у кампетэнцыі выбарчай камісіі ўваходзіць разгляданне скаргаў у 2 выпадках. Калі яе накіроўвае грамадзянін Рэспублікі Беларусь альбо грамадзяне, і калі яе накіроўвае выбарчы суб'ект. Ад усіх астатніх, хто такімі не з'яўляецца і так сябе не пазіцыянуе, выбарчая камісія не разглядае скаргі, таму што гэта не ў нашым мандаце і не ў нашай кампетэнцыі. Таксама выбарчая камісія не разглядае скаргі, якія напісаны ў непаважлівай форме, якія утрымліваюць у сябе абразы альбо нейкія патрабаванні ў такім нахабным tone of voice. Гэта мы тлумачым, чаму на некаторыя скаргі, якія складзены такім чынам, рэакцыі выбарчай камісіі не будзе ўвогуле ніякай. Калі ласка, калегі, ці ёсць вам што дадаць па пытанню пазбаўлення рэгістрацыі спіса «Закон і правапарадак» і абскаржвання гэтага працэсу? Нема. Нема заўваг, перагляду рашэння не будзе. Заўваг няма. Все понятно, замечание. Ну і мы пераходзім тады да наступнага пытання. Гэта разгляд запыта ад выбарчага суб'екта блок Прокоп'ева Егорова аб змяненні парадку кандыдата у спісах. Зараз я зачытаю менавіта
У чым сутнасць гэтага запыта? Ад блока Прокоп'ева Егорова поступіў запыт на змяненне парадку кандыдата спісаў. Гэта значыць, што яны папрасілі людзі, якія ўжо знаходзяцца ў зацверджаным спісе, што называецца, памяняць месцамі. Да свайго запыту яны прыклалі прапановы, новы парадак спісу, які ім хацелось бы бачыць і які адрозніваецца ад зацверджанага пастановай ад 25 красавіка. Таксама былі прыведзены довады і меркаванні заяўніка, і якія на яго меркаванне сведчылі аб магчымасці змянення ў паслядоўнасць чальцоў спіса выбарчага суб'екта. Выбарчая камісія разглядзела гэты запыт, і усе спасылкі, якія былі на пункты палажэння аб выбарах у каардынацыйную раду, што на меркаванне заяўшчыка было магчыма. Нагадаю, што згодна палажэнню кандыдаты ў спісе размешчаны у парадку іерархіі, назовем гэта так, і паслядоўнасць гэтых кандыдатаў у спісы з'яўляецца прэрагатывай выбарчага суб'екта, аб чым сведчыць пункт 6.1.13. Акрамя таго, заяўнік адзначаў, што ва ўмовах адсутнасці патрабавання палажэння да захавання спіса кандыдатаў у нязменным выглядзе падчас усёй электаральнай кампаніі дадзеная акалічнасць мусіць рэгулявацца дыспазітыўна. Гэта тыя аргументы, якія вызначаў заяўнік. Таму, па яго меркаванню, выбарчай камісіі належыць задаволіць запыт выбарчага суб'екта, паколькі адсутнічаюць абавязковыя нормы, якія бы забаранялі ўчыняць змены ў спіс кандыдатаў. Мы прааналізавалі гэтыя довады і лічым, што было досыць слушна адзначана заяўнікам, што пункт 3.2 палажэння прама не прадугледжвае патрабавання да выбарчага суб'екта мець у нязменным выглядзе парадак спіса кандыдатаў падчас усёй электаральнай кампаніі. Абавязак прадугледзець паслядоўнасць чальцоў спіса выбарчага суб'екта вызначаны толькі ў пункце 6 палажэння аб выбараў, які тычыцца пытанняў рэгістрацыі выбарчага суб'екта. Тым не менш, аналіз нормаў палажэння прыводзіць да высновы, што аб тым, што паслядоўнасць кандыдатаў спіса вызначаецца на этапе рэгістрацыі, павінна захоўвацца ў нязменным выглядзе падчас усіх наступных этапаў выбарчага працэса, на наше меркаванне. І аб гэтым сведчыць дзве акалічнасці. Першае, у адпаведнасці з пунктам 6.1.3 пункта 6 палажэння, спіс кандыдатаў павінен быць расстаўлены ў парадку прыярытэту атрымання мандата. Гэта цытата з палажэння. То бок, прадугледжваецца не проста пералік кандыдатаў, а менавіта строга вызначаная паслядоўнасць, на падставе якой падчас размеркавання людзі будуць атрымліваць мандаты згодна з алгарытмам, прадугледжаным дадаткам палажэння, то бок формуле метада Хейра-Німейра. Па-другое, другая акалічнасць, у адпаведнасці з прэамбулай да палажэння рэгулявання выбарчага працэсу павінна ажыццяўляцца адпаведна стандартам адкрытых, галосных, празрыстых і дэмакратычных выбараў. І дадзеныя стандарты прадугледжваюць свабоду выбаршчыкаў фармаваць сваё меркаванне згодна пункта 3.1, пункта 3 асноўных прынцыпаў датычна выбараў, прынятых Венецыянскай камісіі на 51-й пленарнай сесіі. Грамадзяне маюць права на атрыманне дакладнай інфармацыі пра кандыдатаў, выбарчыя спісы і іх палітычныя праграмы. На выбарчую камісію складзены пазітыўныя абавязкі даваць выбаршчыкам магчымасць азнаёміцца са спісамі кандыдатаў і асобнымі кандыдатамі, якія ўдзельнічаюць у выбары, у тым ліку шляхам незалежнага размяшчэння сродкаў нагляднай агітацыі. Гэта асноўныя прынцыпы датычна выбараў пункта 3. Дадзеныя нормы па нашым меркаванні накладаюць абмежаванне на выбарчы суб'ект па ўнясенні зменаў у спіс кандыдатаў. Напрыклад, змены ў афіцыйнай палітычнай праграме выбарчага суб'екта за некалькі дзён да выбараў могуць унесці ўзман выбаршчыкаў датычна палітычных перавагаў. І таксама аналагічна увесці ўзман грамадзян можа і змяненне паслядоўнасці кандыдатаў спіса. Ну а менавіта выбаршчыкам вядомы
правілы, паводле якіх адбываецца размеркаванне мандатаў. І згодна з гэтымі правіламі найбольшы шанец быць абраным маюць тыя кандыдаты, якія знаходзяцца на верхніх пазіцыях спісу адпаведнай іерархічнай паслядоўнасці. І калі яны робяць выбар паміж адным ці іншым спісам кандыдатаў, магчыма, выбаршчык прымае рашэнне, бяручы ва ўвагу верагоднасць абрання тых асобаў, якім ён асабіста дае перавагу. А ў выніку перамяшэння фаварыта выбаршчыка без ведама апошняга, асабліва так у апошні момант, што называецца, на меншую верагоду да абрання пазіцыі грамадзянін можа быць уведзены ў зман, паколькі пры галасаванні ён разлічваў на пэўнае вызначанае месца кандыдата ў спісе. Ну і яшчэ фармаванне меркавання выбаршчыка адбываецца падчас усяго перыяду выбарчага працэсу, што ў сваю чаргу не дазваляе патрабаваць ад грамадзян пастаянна высвятляць парадак кандыдатаў, спраўджваць нашыя спісы і сачыць за яго зменамі. Вось такім чынам я прывяла ўсе довады. Калі ёсць яшчэ штосьці дадаць, можа, ёсць у вас нейкія довады, спадарства, калі ласка, выказвайцеся. Не маю заўваг. Няма чаго дадаць. Мне таксама няма чаго дадаць. Все понятно, четко, по существу. Добавить ничего. Ну, я хочу патлумачыць яшчэ, што мы так выказваемся, таму што ўсе гэтыя пытанні мы разглядалі ў працоўным парадку, і па сутнасці гэтае пасяджэнне у нас ужо падрыхтавана папярэднімі нашымі абмеркаваннямі, ну, каб гэта не выглядала, што мы тут прыйшлі і не падрыхтаваныя. Таму, калі ласка, я прапаную, калегі, прагаласаваць на падставе таго, што я сказала. Мы прыходзім да высновы, што мы вырашаем адмовіць спісу Прокоп'ева Егорова у тым, каб змяняць зараз кандыдатаў месцамі, змяняць іх парадкавыя нумары ў спісе, які зацверджаны, з якім азнаёмлены выбарчыя суб'екты іншыя і самі выбаршчыкі, таму што істотных падставаў для гэтага мы не бачым. Калі ласка, галасуем. Я б хацеў пачаць з таго, што каб пазбегнуць канфлікту інтарэсаў, я ўстрымаюся. Я за тое, каб адмовіць. Я галасую за тое, каб адмовіць. Я также голосую за то, чтобы отказать удовлетворение. Я таксама галасую за тое, каб адмовіць, і такім чынам мы прымаем рашэнне ў задавальненні запыта прадстаўніка выбарчага суб'екта блок Прокоп'ева Егорова Павла Потапова, таму што ён гэта дасылаў на змяненне парадку спіса кандыдатаў, адмовіць. Нагадаю, што гэтае рашэнне, як і іншыя рашэнні выбарчай камісіі, вы маеце права абскардзіць цягам 48 гадзін з моманту атрымання альбо публікацыі. Рашэнне будзе апублікавана сёння, нагадаю, як і пратакол гэтага пасяджэння. На гэтым абвяшчаю пасяджэнне закрытым. Дзякуй, паважаныя калегі, дзякуй усім, хто назірае за выбарчай кампаніяй. Нагадаю, што, паважаныя выбаршчыкі, у вас яшчэ ёсць час выказаць свой голас, і да 23:59 па менскім часе выбары пакуль працягваюцца. Усім вялікі дзякуй, добрага дня, жыве Беларусь. Дзякуй, да пабачэння, жыве вечна. Дзякуй.